Марыся мяне ўсе клічуць. Я ганяю машыны для ЗСУ. Ну, займаюся валанцёрскай дапамогай. Як ти? Як ти? Як ти? Як ти? Як ти? Як ти? Нядаўна размаўляла са сваім сябрам і кажу: ты ведаеш, калі ў мяне пытаюць, як ты, прасцей усміхнуцца і сказаць, што ўсё добра, каб сабе не рабіць балюча, каб не капацца ў тым, вось як ты. Напэўна, мой шлях пачаўся яшчэ ў Беларусі. Я жыла ў Памежжы, там было шмат ваеннай тэхнікі. Усё, што я бачыла, я ўсё перадавала, я старалася хоць неяк дапамагчы. Потым ужо, калі трапіла ў Польшчу, я не магла знайсці тут магчымасці, як я магу дапамагчы. То бок, ну, па-першае, спачатку быў час, калі мне трэба было вырашыць шмат пытанняў з афармленнем, легалізацыяй і гэтак далей, так? Але, ну, вось як гэта, у Беларусі я хоць штосьці рабіла, а тут я нічога не раблю. І так стала, што я пазнаёмілася, ну, кола пачало пашырацца знаёмых. Адзін са знаёмых мне кажа: слухай, ёсць людзі, якія возяць, ганяюць машыны, вось менавіта з Польшчы ва Ўкраіну на падтрымку ЗСУ. Я кажу: слухай, ну дык даведайся, я таксама хачу. І ён кажа: ну, я пра цябе так і падумаў. Ну, то бок ты за стырном, ты нармалёва сябе адчуваеш, я так думаю, што табе б гэта спадабалася. І вось мяне скантактавалі з Ленай Жаркевіч. На пачатку гэта было неяк так: адчуваеш сябе нейкай значнай фігурай, што вось ты нарэшце дасунуўся і можаш дапамагаць. І, ну вось, першую машыну, калі я адвезла ў Варшаву, я ехала дамоў з пачуццем выкананага абавязку, што я вось зрабіла. Вось я знайшла хоць нейкую маленькую кропельку, так, але я ўжо унесла свой унёсак вось у нейкую пабеду. Ну, а потым ужо, калі ўжо я вырашылася, то ўжо пачала ганяць машыны не толькі па месцу, але і ва Ўкраіну. Быў такі выпадак, калі на мяжы, вось, мы ж там ходзім з пашпартамі, адзін з украінцаў паглядзеў, што ў мяне не ўкраінскі, але, хаця, можа, ён і не заўважыў. Ён проста ў мяне запытаў: а типа вы тут валанцёрку везеце? Я кажу: ну так, машыны гонім для ЗСУ. А ты украінка ці полька? А я кажу: беларуска. Ну, то бок я ніколі не скрываю, што я беларуска. Я ганаруся тым, што я беларуска. І ён кажа: як гэта беларуска? Я кажу: ну вось так, беларуска, і ну я гэтага не цураюся. І ты дапамагаеш ЗСУ? Я кажу: ну так, зразумела, а каму ж я яшчэ мушу дапамагаць? І ён такі быў уражаны, ну вось ён чакаў, што будзе украінка ці полька, так, а тут на табе беларуска, і то бок, а там усе беларусы ў нас. Я кажу: так, я не адна беларуска, вось паглядзіце, вось гэтыя ўсе машыны гоняць менавіта беларусы. Ён быў вельмі ўражаны, ён такі адразу з усмешкай, з такім вось нейкім, ну, было відаць, што ён усім сваім відам вось такі, нават нібы абняць хоча цябе там дзеля падзякі. Ён пажадаў нам шырокай дарогі, там усяго лепшага, падзякаваў. Быў такі памежнік, які, як ён потым сказаў, ён служыў, і яго камісавалі і адправілі на мяжу. Дык вось ён, калі вёў мяне з допыту ўжо, ну, типа да машыны, запытаўся, якія машыны мы вязем. І я яму паказала. Ён кажа: клас, ну, гэта суперовыя машыны, дзякуй вам вялікі за тое, што вы робіце, гэта вельмі нам дапамагае. І я гляджу, а ён столькі самоты, столькі жалю і болю ў яго вачах. І я разумею, што ён быў вось дзесьці ў нейкім пекле. І ён мне кажа: мяне камісавалі, я там быў, і гэтыя машыны нам вельмі дапамагаюць. Вы робіце вельмі вялікую працу. А я не знайшла нічога іншага, каб сказаць, ну, да перамогі разам. І ён пачаў плакаць. Ён пачаў плакаць.
у мяне таксама на вачах слёзы, таму што ты адчуваеш, яны адчуваюць падтрымку з нашага боку, а мы адчуваем падзяку вось гэтую шчырую, так, што насамрэч ты робіш штосьці значнае, ты можа ратуеш жыцці вось такім чынам, так, і гэта насамрэч гэта таго варта. Калі хоць адно жыццё вось з дапамогай тых машын, якія я перагнала, ўратаванае, яно таго варта. А я спадзяюся, там уратавалі не адно жыццё. Ты выходзіш з дому, а дарогі няма. Ты ўдыхаеш на поўныя грудзі, а паветра няма. Ёсць турма. Ёсць турма. Дзецям просто кажу, я ў Кіеў. Без падрабязнасцей, без нічога. Можа, просто, каб яны не нерваваліся ці што, не турбаваліся. Вось. Таму, старэйшы ўсё разумее, а малодшым пакуль яшчэ рана. Вось. Перапіска аб тым, да якой гадзіны заўтра каму ў школу. І дальше я пішу «люблю вас», яны пішуць «і мы цябе». І вось, пакуль там я не прыехала, штоноч, добраноч, мы цябе любім. Пра вайну мы ўвогуле не размаўляем. І яны шмат перажылі, калі мы пераехалі, калі бачылі маё затрыманне, калі гэта ўсё праходзіла на іх вачах. І яшчэ дадаткова іх турбаваць, не. Я не хачу. То бок, вось, менавіта дзеля таго, каб ім тут было троху, можа, спакайней. Мы не размаўляем з імі. Але вось малодшаму, каб ён не вельмі турбаваўся, я паабяцала, што мы з ім з'ездзім у Кіеў. І ён зараз чакае. Чакае, калі там будзе ўжо гэтае падарожжа ў Кіеў. Сэнс у тым, што я заўсёды там супыняюся ў адным месцы. У знаёмых. І яны мяне ўжо некалькі разоў запрашалі, там, вось, Марыся, прыязджай там з дзецьмі, яны ведаюць, што ў мяне 3 хлопцы, прыязджай з дзецьмі, вось, проста ў госці, там, не з гэтым, не з аўтапалком, ці, можа, з аўтапалком, але каб гэта было менавіта на госці. Я кажу, добра, дзякуй, але дзецям гэтую прапанову не агучвала, таму што я разумею, што зараз пакуль зараз не, зараз пакуль небяспечна. Але кажу са спадзяваннем пра лета, менавіта свайму малому. Па-першае, у яго будуць канікулы, у іх ва ўсіх, так? А па-другое, я вельмі спадзяюся, што ўжо штосьці зменіцца. Але калі не зменіцца, будзем штосьці планаваць. Вось. І, вось, сказала пра Кіеў, распавяла, хто там ёсць. Мы там сазваньваемся з Катькай часамі у Тэлеграм, праз відэасувязь, і ўжо малодшы падыходзіць, там, размаўляе, там, здрасце, там, яшчэ штосьці, і там, вось, неяк так. Таму, не ведаю, ёсць там у іх нейкія спадзяванні ці няма, але само слова, што гэта падарожнічаць, вось, я паеду ў Кіеў. Вось, таму так. Мае дзеці, напэўна, ведаюць, якая ў іх матуля, што яна заўсёды дзесьці ідзе, штосьці робіць, ёй заўсёды штосьці трэба, і яна заўсёды штосьці дзесьці вырашае. Таму, мне падаецца, яны ўжо звыкліся да гэтага. У мяне тут 2 сяброўкі, якія вось прапануюць сваю дапамогу, скажам так. Каб вось дзеці не заставаліся там сам-насам, зазвычай везу цукеркі. Цукеркі, нейкія вось пачастункі, але яны ніколі нічога не просяць. Яны не ждуць пачастункаў, яны ждуць матулю. То бок, вось, пачастункі гэта нешта такое дадаткова прыемнасць нейкая. Нас снимают! Саша. Зайти туда можно?
Вось там машина збоку стаіць. Я зазвычай начую ў Ірпені. І улічваючы той факт, што мы прыязджаем ужо калі цёмна, ну то бок ужо позна, так, я не бачыла вось нейкіх разрушаных дамоў ці яшчэ штосьці. Ходзяць людзі, працуюць крамы, ездзяць машыны. І ўжо раніцай, калі я прачнулася, і я проста паглядзела ў вакно, і за вакном я пабачыла зруйнаваныя дамы. Я прачнулася нібы ў другім свеце, ў іншым, так? Таму што, ну вось, уначы гэтага проста ты не бачыш. Вось ты едзеш і едзеш, глядзіш, сочыш за дарогай і ўсё. А раніцай, калі ты бачыш, што праз некалькі дамоў там зруйнаваны, проста там я нават баюся сабе уявіць, што там адбывалася у той момант. Адзін з дамоў я спецыяльна засняла відэа для свайго брата ў Казахстане. І таму што ў нас з ім была спрэчка наконт сітуацыі ва ўкраіне, я яму даслала і кажу: вось глядзі, што бывае, калі прыходзіць рускі свет. Там проста, ну вось, нават машына ў двары згарэўшая. Я спадзяюся, што гэтыя людзі паспелі выскачыць з гэтага дома. Але я не магу быць упэўненая. І, ну, гэта жахае. На второй этаж не пойду. Страшно. Не, бацькам не распавядаю. Яны і так хвалююцца. Ну, а калі ім яшчэ распавядаць усё тое, што я перажыла, не. Мне падаецца, яны не вытрымаюць. Я пра сваё затрыманне, як яно ўвогуле для мяне праходзіла, што я адчувала, якія песні мне ўключалі, што мне казалі, як мне пагражалі, я распавяла матулі, напэўна, толькі ў тым годзе. То бок праз 2 гады. І яна была шакаваная, чаму ты мне раней гэтага не казала. Я кажу: не, табе гэта не трэба было. Ну, то бок, вось. А пра гэта я не ведаю ўвогуле, ці буду я ім распавядаць. Але я разумею добра, што калі б ва ўкраіне скончылася вайна, я б, напэўна, з задавальненнем паехала жыць ва ўкраіну. Таму што там я сябе адчуваю як дома. Вось нават зараз, калі там летаюць гэтыя шахеды, калі вось там я ведаю, што там небяспечна, там пахне як дома. Там проста, мне падаецца, ўсё па-іншаму. Я сябе там іншай адчуваю. Сёння я яшчэ планую ісці плесці сеткі. Зараз у нас ёсць замова тэрміновая, бо там снег ідзе, і трэба тэрмінова белыя сеткі. Адну мы скончылі учора, пачалі новую. Сёння будзем дарабляць вось тую, якую учора пачалі. Магчыма, пачнем яшчэ адну. І, дарэчы, хлопцы прысылалі неяк падзяку. Ім прыйшла сетка, яны яе развесілі. І буквально на наступны дзень яны прыслалі паведамленне, што наша сетка ўратавала 4 жыцці. Дрон зачапіўся за сетку, і яны паспелі адскачыць, і нікога не зачапіла, яны ўсе жывыя. Яны выбачаліся, што сетка зруйнаваная, што сетка знічтожная, але мы ўсе радаваліся, што вось наша сетка выратавала 4 жыцці. Што калі гэта можа ўратаваць жыццё, то яно таго вартае. І калі ты ходзіш на гэтыя сеткі, пляцеш гэта так і разумееш, што вось ты зараз ратуеш жыцці, магчыма, нават не адно, то ну так. Як ти? Як ти? Як ти? Як ти? Як ти? Як ти? У нас скралі магчымасць бачыцца з нашымі знаёмымі, з нашымі сябрамі, нават нейкія стасункі вось з імі. Паведамленні ці яшчэ штосьці у нас таксама скралі. І каб вось не капацца ва ўсім, што бянтэжыць, так, што робіць балюча, зазвычай прасцей сказаць норм. Дзякую, ўсё добра. Таму што
у тых сітуацыях, у якіх зараз беларусы, кожны, так, у кожнага ёсць кропка, дзе балюча. Таму так. У мяне было шмат кветак, я вельмі любіла гэта, я іх любіла, яны гэта адчувалі, я за імі, я іх даглядала, я іх лелеяла, а яны мне дзякавалі, ну вось, так, як яны маглі. Проста радавалі вока. А зараз, я не ведаю, я, напэўна, яшчэ не знайшла сваё месца сілы тут, але у лесе я адчуваю сябе лепей. Калі магу падысці да нейкага дрэва і абняць яго, але не кожнае. Таму пакуль неяк так, пакуль шукаю. Што застанецца, калі попел пакрые ўсё? Што застанецца, калі ветер развее ўсё? Што застанецца, калі скончыцца ўсё? Толькі любоў, толькі любоў.